Чаму Лукашенко зноў незадаволены беларусамі, якому чалавеку ён помсціць нават пасля смерці, а таксама новыя ідэі міліцыі і цікавыя падрабязнасці пра вагнераўцаў у Беларусі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко зноў паскардзіўся на народ. Адбылося гэта на сустрэчы з кіраўніком праўладных прафсаюзаў Юрыем Сянько. На гэты раз Лукашенко бядуе, што беларусы працуюць горш і менш за кітайцаў. Звярніце ўвагу на міміку. Ён аж пакрывіўся, калі пра гэта гаварыў. Я всегда поддерживаю трудящихся, это действительно правильно. Но, вы знаете, для того, чтобы что-то требовать, надо работать. И вы видели, как работают китайцы. Конечно, наши не работают, так и работать, наверное, не будут. Но если бы мы близко были к работе и объемам, которые китайцы выполняют, и китайские рабочие, я думаю, несколько раз богаче были. Таксама Лукашенко загадаў аддаць пенсіянерам іх жа грошы, але не ўсім. Рэч у тым, што пару месяцаў таму ён гучна абураўся праблемай з кадрамі на беларускіх прадпрыемствах. Не заўсёды высокія заробкі і палітычныя чысткі зарабілі сваю справу. І, напрыклад, на Мазе недакамплект кадраў быў аж 13%. Там жа Лукашенко нарадзіў новую ідэю. А давайце тады вяртаць на заводы пенсіянераў. Маўляў, яны і самі прынясуць карысць і навучаць моладзь. Карацей, адныя плюсы. Але ёсць тут і тлусты мінус, бо сёння ў Беларусі пенсіянеры, якія працягваюць працаваць, атрымліваюць не ўсю пенсію, ім плацяць трохі менш. І цяпер Лукашенко даў каманду гэта змяніць. Прычыны ўсё тыя ж. Такім макарам ён спадзяецца заманіць пенсіянераў на тыя праблемныя прадпрыемствы, дзе не хапае работнікаў. І вось атрымліваецца нейкі рэгрэс. Звычайна ж пажылыя сыходзяць, а іх замяняюць моладзю. Але на беларускіх заводах, як бачым, працэс зваротны. Моладзь збягае сама, ці яе звальняюць за палітыку, і цяпер яе збіраюцца замяніць пенсіянерамі. Непрыкметныя вагнераўцы ў Беларусі. Выданне «Зеркало» пагаварыла з намітам гэтай прыватнай ваеннай кампаніі, які цяпер знаходзіцца на фронте. І вось якая дэталь звяртае на сябе ўвагу. Па яго словах, у Беларусі па-ранейшаму застаецца лагер намітаў пад Асіповічамі, і ён па-ранейшаму дзейнічае. Лагер выкарыстоўваецца як база для тых, хто збіраецца ехаць на далёкі кірунак, прасцей кажучы, у Афрыку. Па словах таго ж вагнераўца, усе наміты, каго накіроўваюць у афрыканскія краіны, абавязкова праходзяць праз Беларусь. Менавіта ў лагеры пад Асіповічамі вагнера і па сёння праходзіць навучанне перад сваімі крывавымі камандзіроўкамі. Таксама прагучаў цікавы момант пра вагнераўскіх інструктараў, якія вучаць беларускіх вайскоўцаў і сілавікоў. Летась лукашэнкаўцы публікавалі кучу відосаў з вучэннем пад кіраўніцтвам наймітаў. Іх ухвалялі і афіцыйныя каналы Мінабароны і праўладныя блогеры. Сімволіка расійскіх наймітаў была ў вайсковых частках побач з сімваламі беларускіх вайскоўцаў, а намеснік міністра ўнутраных спраў Карпянкоў і сам насіў шаўрон вагнераў на плячы і сваім спецназаўцам такія шаўроны раздаваў. Але гэтай вясною Лукашенко публічна адчытаў сваіх военачальнікаў. Маўляў, вагнераўцаў у эфіры ўжо зашмат. Давайце-ка паменш. Пасля гэтага наступіла цішыня. Згадкі пра намітаў адразу зніклі з усіх лукашэнкаўскіх медыа. Падобна, што яны па-ранейшаму працягваюць супрацу з беларускай арміяй, але пра гэта проста перасталі гаварыць. І цяпер суразмоўца «Зеркала» кажа, у 23-м годзе у вагнераўскіх інструктараў, якія вучылі беларускую армію, зарплата нічым не адрознівалася ад іншых наймітаў, і гэтыя грошы каля $2500 на месяц ім плацілі з прыватнай ваеннай кампаніі, а не ад беларускай дзяржавы. Таму падобна, што гэтае навучанне беларусаў Лукашенко арганізаваў па своеасабліваму бартару. То бок, вы вучыце салдат і афіцэраў, а за гэта атрымліваеце ў сваё распараджэнне той лагер пад Асіповічамі. Помста за праўду нават пасля смерці. 19 чэрвеня споўнілася 100 гадоў са дня нараджэння славутага беларускага пісьменніка Васіля Быкава. Гэта чалавек, які не проста стаў класікам айчыннай літаратуры, а яшчэ быў узорам сумлення і прыкладам таго, як гаварыць праўду, не саступаючы сваіх прынцыпаў. За гэта Быкаў быў нязручным для любых уладаў, і савецкіх, і пазней лукашэнкаўскіх. У Савецкім Саюзе яго тэксты цэнзурыраваліся, за самім Быкавым прыглядвалі спецслужбы, а некаторыя яго творы пасля першай публікацыі не друкаваліся дзесяцігоддзямі. У незалежнай Беларусі, на жаль, сітуацыя была падобнай. Быкаў не хаваў свайго адмоўнага стаўлення да Лукашэнкі, а таксама быў адным з заснавальнікаў Беларускага народнага фронту. Гэтага яму не выбачылі, скавалі ў дзяржаўнай прэсе і не публікавалі кнігі, у выніку чаго ў 98-м годзе пісьменнік з'ехаў за мяжу. Але ў эміграцыі Васіль Быкаў пражыў нядоўга, усяго каля 5 гадоў. Ён цяжка захварэў і незадоўга да смерці вярнуўся на радзіму, дзе і памёр у 2000
2003 годзе. Развітанне з Васілём Быкавым было усенародным. Вось толькі пасля яго смерці нічога асабліва не змянілася. Беларуская дзяржава так яго і не прыняла. Пісьменнік сканаў аж 21 год таму, але і па сёння ў Беларусі так і не паставілі яму ніводнага помніка, а ў Мінску няма нават вуліцы імя Васіля Быкава. Ды што там тыя вуліцы ці помнікі? Нават пасля смерці славутага пісьменніка яго цкаванне працягваецца. На пачатку гэтага года у Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры адкрылася экспазіцыя да стагоддзя з дня нараджэння пісьменніка, але яе без тлумачэння прычын датэрмінова закрылі ўжо праз 10 дзён працы. Па тэлебачанні Азаронак адкрыта называе Быкава здраднікам, а гродзенская даносчыца Бондарава дык і ўвогуле нацыстам. Вы проста ўдумайцеся, класіка беларускай літаратуры, сусветна прызнанага пісьменніка, ветэрана вайны, які ваяваў з нацыстамі, цяпер публічна называе нацыстам дробная кантрабандыстка і аматарка рускага свету. І ў лукашэнкаўскай Беларусі не знаходзіцца нікога, хто б яе асадзіў. Вось такая вось падзяка ад радзімы ў 100-гадовы юбілей. Фінал жудаснай гісторыі. У Гомелі асудзілі 20-гадовую дзяўчыну, якая забіла сваю 2-гадовую дачку. Свой страшны ўчынак дзяўчына тлумачыла тым, што хацела адпомсціць мужу і яго маці за іх пастаянныя папрокі наконт парадку і выхавання дзіцяці. Пасля забойства дзяўчына некалькі разоў спрабавала здзейсніць самагубства, але ў яе нічога не атрымалася, і цяпер суд прызначыў ёй 19 гадоў калоніі. Нагадаем, што даваць жанчынам пажыццёвыя ці вышэйшую меру пакарання ў Беларусі забаронена законам. Міліцыя хоча ўвесці новую забарону цяпер для беларускіх падлеткаў. Сілавікі хочуць цалкам забараніць непаўналетнім ужываць алкаголь. Сёння ёсць пакаранне толькі за выпіўку ў публічных месцах, а калі падлетак ціха п'е дома, то за такой адказнасці па законе няма. Міліцыя хоча гэта змяніць, а таксама цалкам забараніць непаўналетнім карыстацца вэйпамі. Калі запрацуюць новыя забароны і якое пакаранне будзе за іх парушэнне, пакуль невядома. Бяда адбылася ў Мінску. 2-гадовы хлопчык выпаў з 4-го паверха. Сям'я была дома, але калі бацькі адцягнуліся літаральна на пару хвілін, малы залез на падваконне адкрытага акна, абапёрся на маскітную сетку і паляцеў уніз. Цяпер хлопчык у бальніцы, яго стан невядомы. Па факце здарэння праводзяць праверку следчыя. Плітачны патрыятызм. Грошай у Беларусі, як любіць паўтараць Лукашенка, ніколі няма. Я намекаю на то, что лишних денег никогда нет. Не было и их не будет. Але, як звычайна, ёсць адно але. Калі трэба на нешта чырвона-зялёнае, то грошы заўсёды знойдуцца. Цяпер у Мінску цалкам пералапацілі Кастрычніцкую плошчу. Працы ішлі з мая і ў выніку замянілі ўсё пакрыццё плошчы. На ёй выклалі з пліткі беларускія арнаменты ў чырвона-зялёных колерах. Выглядае гэта ўсё прыкладна вось так. І гэта толькі пачатак, бо ў будучыні на той жа плошчы хочуць паставіць новую скульптуру. Называцца яна будзе «Беларусь адзіная». У цэнтры гіганцкая жанчына са сцягам і дзіцём на руках. Вакол яе 6 фігур, якія сімвалізуюць вобласці. Праўда, калі дакладна яе установіць, інфармацыі пакуль няма. Што трэба Беларусі на думку ўладаў? Яшчэ больш атрадаў спецназу. Падобна менавіта такой логікай карыстаюцца ўлады, бо цяпер чарговы атрад пад банальнай назвай «Віцязь» з'явіўся ў Віцебску. Колькасць байцоў у ім складае каля 70 чалавек. Улады хваляцца, што падраздзяленне атрымае самую перадавую зброю і тэхніку і будзе займацца змаганнем з дыверсантамі і аховай мяжы. Намеснік міністра ўнутраных спраў Мікалай Карпянкоў, які і стварае гэтае падраздзяленне, падобна чалавек без забабонаў, бо гэты «Віцязь» ужо 13-ы атрад спецназу, які з'явіўся за апошні час. Экалагічная катастрофа ці проста выпадковасць? Нешта незразумелае адбываецца пад Мінскам. Там, у рацэ Пліса, масава гіне рыба. І мясцовыя жыхары вінавацяць у гэтым смалявіцкі малочны завод. Яны лічаць, што прадпрыемства злівае ў раку адкіды сваёй вытворчасці, прасцей кажучы, пра кіслую малочную прадукцыю. Людзі нават звярнуліся да чыноўнікаў і ў міліцыю з просьбай праверыць дзейнасць малаказавода. Але ці будзе рэакцыя на гэты зварот, сказаць цяжка, бо спецыялісты запэўніваюць, што праверылі дохлую рыбу і нібыта усе паказчыкі ў норме. Вада ў рацэ таксама ў парадку. Варта адзначыць, што пару гадоў таму ў Плісе была такая ж сітуацыя, але тады так званыя кампетэнтныя органы правялі праверку і выказалі версію, што рыба загінула ад недахопу кіслароду. Дарэчы, крыху пра рыбу. Цэны ў беларускіх крамах часам такія, што пакупнікі ўжо нічога не разумеюць. Чарговы такі крык душы здарыўся якраз у рыбным аддзеле мінскага супермаркета. Можа, вы ведаеце адказ на пытанне аўтара відэа? Всем здравствуйте. Корона Минск. Сейчас вам покажу
кое-что. Рыбку. Вот у нас тут есть корюшка. 165 рублей. Это она на акции еще. Так 199 стоила. И я вот не могу одного понять, почему, откуда такая цена на эту рыбу. Ну, это ж не какой-то там осетр, там, не какой-то там тунец или там марлин, блин. Почему она стоит таких денег? Кто знает? Скажите, пожалуйста. Незвычайнае караоке па-беларуску. І тут нават нічога не трэба казаць. Просто паглядзіце наступнае відэа і трохі пасміхніцеся. Я конюшину косил, я конюшину косил, я конюшину поглядал на девчину. Здаў сам сябе міліцыі. Жыхар Брэста вельмі любіў паганяць на сваім БМВ проста па гарадскіх вуліцах. Такія прыгоды ён сам з гонарам выстаўляў у інтэрнэт, публікуючы відэа сваіх гонак. Скончылася ўсё чакана. Ролікі ўбачылі ў міліцыі і адшукалі гэтага правінцыйнага шумахера. Вынік аж 7 пратаколаў за рознага роду парушэнні правілаў дарожнага руху. Незвычайная знаходка адшукалася ў Валожыне. Там рыхтаваліся да дажынак, а знайшлі падмурак старадаўняга касцёла. Рабочыя будавалі паркоўку на месцы, дзе даўным-даўно стаяў драўляны касцёл. Вядома толькі, што ён быў пабудаваны недзе ў канцы 17 стагоддзя і згарэў у 1814 годзе. Больш падрабязных звестак пра гэта не захавалася. Але цяпер раскапалі часткі аж 2 будынкаў касцёла і плябаніі. Гэта дом, дзе жыў ксёндз і прыслуга. Акрамя таго, выкапалі і мноства артефактаў. На месцы меркаванай плябаніі знойдзеныя фрагменты шклянога і керамічнага посуду, аконнага шкла, а ў куце падмурка захаваная печка, пакрытая кафлямі ў глазуры зялёнага колеру. Цяпер археолагі праводзяць расчыстку падмурка. Ну і на развітанне паглядзіце мілы відос з казулямі, якіх выратаваў беларускі трактарыст. Ён касіў поле і ледзь не наехаў на малых, але ўсё скончылася добра. Мужчына трохі папесціў казуляк, супакоіў, што маці казуля іх знойдзе і загадаў малым больш не бегаць у небяспечных месцах. Так бы скосил бы трактором малюток. Мама вас знойде. Знойде. Не бегайте нигде. Куды ты бежишь? Куды ты бежишь? Куды ты бежишь? Ах вы, хорошие. Не бежите. Не бежите. Бежите. Все, бегайте. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.